Гожыя дзянькі стаяць, шукаць прыгоды спяшайся. Машыны ўсюды ляцяць, хутчэй хадзем гуляць. Куды бяжым цяпер, не ведаю яшчэ. Калі ты побач мяне, я ў бяспецы з табой. Будзем бегаць, будзем ехаць, ах, як захапляльна гэта. Спатыкнёмся, паслізнёмся, тут і з'явіцца наш герой. Ледзь пагрозу побачыць, ён ратуе, тлумачыць. Сябар наш, гэта Полі Рабакар. Полі, ён заўжды побач з намі, абаронца, настаўнік. Сябар ён, найлепшы наш, дзяцей навучыць правілам бяспекі. Полі. Рабакар Полі. Дорожная бяспека. Небяспека на вуліцы. Ого, які прыгожы! Дзякуй, але ён не для вас. Гэта падарунак для спадарыні Роры. У яе дзень нараджэння. А малюсенькі кавалачак можна? Калі ёй можна, то і мне. Не хвалюйцеся, вам таксама спяку. Ура! Так хочацца пірага. Ага, але б я прадаў мамін пірог за шакаладнае печыва спадарыні Роры. І я! Таксі павінен быў адвезці пірог, але ён позніцца. Так пірог астыне. Я магу аднесці! Праўда? Гэта недалёка. Калі ласка. Ну, добра. А пакуль сходзіш, я спяку пірог і для вас. Я таксама пайду. З чаго гэта? Гэта задалёка, Сюзі. Ты казаў, што недалёка. Ну так. Ладно, дзеці, павіншуйце спадарыню Рору і ад мяне. Мама, я не хачу яе браць. Калі Сюзі будзе слухацца, то нічога страшнага. Так, Кевін? Не, будзеш слухацца Кевіна. Так. Кевін, ідзіце проста па галоўнай дарозе. Ага. Паспяшайся, Сюзі, бо пірог хутка астыне. Стараюся. Кевін, куды ты ідзеш? Гэта кароткая дарога да спадарыні Роры. Але мама наказала ісці па галоўнай дарозе. Нічога. Я ведаю дарогу лепей за маму. Упэўнены? Пэўна ж упэўнены. Таксі, цяпер ты гатовы. Я быццам новенькі, Эмбер! О, не! Мне трэба ехаць да мамы Кевіна! Да сустрэчы! Хутка ўбачымся! Дзіўная вуліца. Чаму машыны едуць так блізка? Ну, таму што гэта як бы дарога. Ясна? Так, дружа, давай назад. Я ехаў першы. Што за дурасць? Гэта я быў першы. Ты давай назад. Мне страшна. Не хвалюйся пра іх, Сюзі. Мы амаль на месцы. Думаю, сюдой будзе хутчэй. Давай, цяпер я панясу, Кевін. О, дзякуй, Сюзі. Што здарылася, таксі? Полі! Усё добра, Сюзі? Гэта пірог для спадарыні Роры. О, не плач. Упэўнена, што спадарыня Рора будзе вельмі рада, што вы ў парадку. Таксі, я здзіўлены. Ты ведаў, што трэба быць звышуважлівым да пешаходаў на такіх завулках.
Мне так шкада. Гэта цалкам мая віна, Полі. Кевін, Сюзі, вось простыя правілы, якімі трэба кіравацца, калі ідзеце па вуліцах без тратуара. Зараз я вас навучу. Добра! Першае. Заўжды ідзіце па краі дарогі, а не пасярэдзіне. Бо з сярэдзіны не відаць машын, што едуць ззаду. Гэта небяспечна. Другое. Заўсёды спыняйцеся і збочвайце, пакуль машына праязджае. Калі праедзе, тады ідзіце. Кіроўцы не заўсёды могуць вас бачыць. Спыніцеся і пільна разгледзьцеся, потым пераходзьце. Ніколі не перабягайце. Трэцяе. Калі ідзяце па вузкай вуліцы, хадзіце не шэрагам, а толькі адно за адным. Не трэба нічога несці з таго боку, дзе дарога. Калі машына будзе надта блізка, і маленькі ўдар можа выклікаць вялікую аварыю. Кіруйцеся гэтымі правіламі, ідучы па вузкай вуліцы, каб усе былі ў бяспецы. Добра, Полі! Гэта выдатна, але пірог сапсаваны. Ага. О, я ведаю! Мама казала, ёсць яшчэ адзін. Правільна! Спадарня Рора! Гэта мы! О, як нечакана! З днём нараджэння, спадарня Рора! Як міла! Гэта вам пірог ад мамы! Так кранальна з яе боку! Уваходзьце! Мяркую, што маю нешта і для вас. Ого, шоколадные печеньки! Мое любимое печиво во всем свете! Мое любимое печиво у целом сусвете! Тады заўважу, што таксама іх люблю. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Сергею Дзянцу, Лявону Спірыдонаву, Маланцы і Мацею Ваяйковым і ўсім фундатарам за падтрымку.